За 31 год існавання міжнародны фестываль выгадаў не одно пакаленне заўзятых аматараў класічнай музыкі. Кожнага сезону студзеньскіх вечароў яны чакаюць з хваляваннем і надзеяй на сюрпрызы. Мы ходим на них уже лет 15. И другого не может быть. И слушаем настоящую хорошую музыку. Величайшее наслаждение. Очень интересно приезжают гости. И всегда это что-то необыкновенное, с чудом, которым мы встречаемся, с новой музыкой, с новыми людьми. И очень приятно, что в Бресте столько любителей музыки и театрального искусства. Ходим, заряжаемся, советуем другим. Мы всегда ждем, что здесь будут замечательные музыканты из разных стран, и сольные исполнители, и коллективы прекрасные. Шлях даўжынёю ў 15 тысяч кіламетраў пераадолелі госці другога фестывальнага вечара. Ён пачаўся пад гукі сімфанічна-духавога аркестра Равенсбурга. Яго кіраўнік Харальд Хепнер за апошнія 10 гадоў Брэст наведвае 4-й раз. Застацца тут надоўга магчымасці няма, але ўражанні нават ад кароткіх візітаў заўсёды самыя прыемныя. Найбольш станоўчыя ўражанні ў мяне заўсёды выклікаюць жыхары Брэста. Падабаецца сустракацца з імі і граць музыку для іх. Мы паспелі сустрэцца з мэрам горада і абмеркаваць праекты наконт святкавання тысячагоддзя Брэста. Вось ужо на працягу 30 гадоў нямецкі Равенсбург і Брэст звязваюць цесныя пабрацімскія сувязі. І Харальд Хепнер спадзяецца, што культурнае супрацоўніцтва гарадоў працягнецца яшчэ доўгі час. Не ў залежнасці ад таго, хто на сцэне брэсцкага тэатру драмы, маладыя артысты ці даўно упадабаныя публіцы музыканты, кожны вечар гэта сапраўднае музыкальнае свята са сваёй адметнасцю. Цудоўная знаходка арыя Калафа з оперы «Турандот» прагучала ў выкананні трыо тэнараў, знаёмага гледачам па першым музычным вечары. Джанні Манджардына адзначыў, выступаць на брэсцкай сцэне разам з маладымі і крэатыўнымі артыстамі, старанна падабранымі Ліліяй Батаревай, вельмі прыемна. І з усмешкай дадае, ён зусім не супраць сумесных канцэртаў з імі ў Італіі. Я вельмі ўдзячны сеньоры Ліліі, якая запрасіла мяне на гэтае мерапрыемства ў Брэсце ў першы раз і, думаю, не ў апошні. Мне вельмі падабаецца знаходзіцца сярод артыстаў сусветнага ўзроўню і галоўнае выступаць разам з імі. Бадай, што самы чаканы госць праграмы Том Сінатра аранжыроўкі песен з рэпертуару Фрэнка Сінатры іграць не стаў. Арганізатарам хацелася паказаць Брэсту сапраўднага Тома Сінатру, а не прадставіць яго на фоне знакамітага дзядзькі. Фестывальная заслона опусціцца 12 студзеня. Спяшайцеся. Быць можа, у касах тэатра білет на апошні канцэрт гэтага сезону яшчэ чакае вас. Дзіяна Мішчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».